Добрый день, поважаныя сябры. У такі нелёгкі час я, паэт Віктор Курлович, хочу падтрымаць вас і прачытаць сёння некалькі сваіх вершаў. Распачну з верша рэха. У дзяцінстве далёкім, часцей дзеля смеху, як збіраліся разам за вёскай сябры, мы любілі дражніць шматгалосае рэха, што жыло, як здавалася нам, у бары. Пагукаеш адно, і яно адзавецца, у адказ загудзе адгалоскам сваім. Пасмяешся над ім, і яно засмяецца, звонкім смехам дзіцячым, вясёлым тваім. Праляцелі гады, і забыліся ўцехі, зарастаюць сцяжынкі дзяцінства травой, ды з маленства майго тое звонкае рэха па жыцціню прыкмет крочыць побач са мной. Адбывалася шмат, і яшчэ колькі будзе самых розных і значных жыццёвых падзей. Толькі ўпэўнены я, да цябе будуць людзі больш адносіцца так, як ты сам. Яшчэ адзін верш кроплі расы. Люблю яшчэ з дзяцінства назіраць, як сонца раніцою ўзыдзе толькі, пераліваюцца і пачынаюць зяць у росных травах колеры вясёлкі. Маленечкія кропелькі расы, а цешаць, як яны людское вока, і пад уплывам гэтае красы душа ляціць высока і далёка, і радуецца сонечнаму дню, пушынкай лёгкай кружыць над зямлёю. Так хочацца кахаць яе адну і наталяцца досталь цішынёю. Здаецца мне, расінкі прамяні такі зарад жыццёвы моцны маюць, энергіяй святла і дабрыні істоту ўсю маю перапаўняюць. На жаль, нячаста цеплынёй душы у мітусні мы дзелімся жыццёвай, каб растапіць сумненне ў ледзяшы ці падтрымаць кагосьці добрым словам. Бязмежна ўдзячны кожнаму таму, хто пры сустрэчы ветліва усміхнецца, як добраму знаёмаму свайму, і іншым навакольны свет здаецца. А ў хмурныя, нярадасныя дні на сэрцы светла і спакойна будзе, калі сваю часцінку цеплыні і ты падорыш незнаёмым людзям. Адным з сімвалаў нашай роднай зямлі з'яўляецца дуб, як сімвал яе моцы і непакорнасці нягодам. З гэтай нагоды паслухаць яшчэ адзін верш, які называецца «Дубы над Нёманом». Стаят дубы над Нёманом векавыя, і іх ніякай сіле не сагнуць, як волаты з часоў былых жывыя, што родны край ад бедаў берагуць. Пахрышчаныя ветрам і маланкай, з абдзёртаю, абпаленай карой, яны штодня ад ранку і да ранку нясуць нялёгкі абавязак свой. А побач з імі моладзь падрастае, галінкі цягне кволы дазор. Мінуць гады, і сіла маладая на змену ім заступіць у дазор. Стаят дубы над Нёманом векавыя, іх знішчыць і нягоды не змаглі, як напамінак пра гады ліхія, надзейны аберег маёй зямлі. Наступны верш, які я вам хочу прачытаць, называецца «Папяровы караблік». У маленстве вясной са сваімі сябрамі, як да рэчкі ручай шлях сабе пракладзе, я любіў запускаць папяровы караблік па бурлівай, халоднай вясновай вадзе і затым назіраць, як маленькія кволы ён змагаўся з магутнай імклівай вадой. Шмат мінула гадоў, а бясстрашны караблік з той далёкай пары часта побач са мной. Я вучуся ў яго не баяцца нічога, не пакінуць, калі чалавек у бядзе, як далёкі маяк праз жыццёвае мора, ён мяне ўдалячынь за сабою вядзе. У жыцці сустракаў перашкодаў нямала, і сустрэць іх не раз давядзецца яшчэ, ды ўзгадаецца мне карабель папяровы, і адолець заўжды з ім нягоды лягчэй. Імкліва бяжыць час, хутка лета, зяў клопатамі
і надзеямі на лепшае. Паслухайце верш, які называецца «Летняя раніца». Дзе дубы каля самай вады, ля затокі старой расступаюцца, я люблю назіраць тут заўжды, як дзень новы з зарой нараджаецца, баючыся нібы пакрысе, неба краякай чырванню поўніцца. Што з сабою мне дзень прынясе, чым адметным і важным запомніцца? У нізіне туман за ракой, салавей у кустах заліваецца, і з чароўнаю песняю той наваколле ад сну абуджаецца, як прадвесніца хуткага дня, дагарае ўжо зорка світальная, закаханым хай свеціць яна, і не стане для іх развітальнаю. Прыбярэжныя травы ў расе, неба ў люстры ракі адбіваецца, хай жа шчасце і радасць нясе людзям светлая летняя раніца. Я ўпэўнены ў тым, што калі мы будзем разам, будзем дапамагаць і падтрымліваць адзін аднаго, то справімся з любой бядой, як ужо спраўляліся з імі неаднойчы. Жыццёвага вам аптымізму і моцнага здароўя вам і вашым блізкім. Да пабачэння і да новых сустрэч.